Радуйся, Мария, ты Вселея, Богом ты обрана, о святая Панна, Збавцю светом нам дала, ласки полная была. Гавриэль посланный на земле обала, вестить ее новину, святая причины, в радости уся земля, заклик вечного життя. Слухаєш вітання, ласки приказання, ти ухвалявані і у розважанні, і з покорою на них славу не приймаєш ти. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Супокой з вами. І з Духом Твоїм. Радуйтеся заўсёды у Пану. Яшчэ раз кажу, радуйтеся, Пан блізка. Такими словами антыфоны на ўваход пачынаем гэтую святую імшу, якую складаем на хвалу Пана Бога Усявышняга ужо ў трэцюю нядзелю Адвента. І падчас гэтай святой імшы я малюся за святой памяці памерлых, за памерлага Зенона, Ірыну, Сергея, Ядвігу ў 30-тым дні пасля яе смерці і адыходу да Пана, і за памерлых Зофію і Ванду, якую ўспамінаем у 20-ю гадавіну пасля яе смерці і пахавання, просячы ў Пана Бога аб вечным супакоі для гэтых душ. Каб мы маглі годна і з чыстым сэрцам складаць найсвяцейшую ахвяру, на самым пачатку шчыра пакаемся перад Богам у нашых людскіх слабасцях. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами. Молимся.
Божа, ти бачиш, з якою вірою народ твой чекає свята народження Пана. Дапоможи нам подрихтовать наші серці, каб ми з радостю і з хваляванням святкували таємницю нашого збавлення. Праз Пана нашого, Єзуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе й володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Першее читание книги пророка Исаия. Узрадуется пустыня и сухая земля, и степ узвеселится, и зацвете, як шафран. Буде пригоже цвести и тешиться, и радоваться буде, и спевать. Слава Либана, буде дадена ему, гонор Кармелю и Сарона. Яны убачуть славу Пана, велич нашего Бога. Умацуйте слабые руки, узмацните дрожащие колени, скажите малодушным, будьте отважными, не бойтесь, вось Бог ваш, помство прыйдзе, отплата Божия, и Он сам приходить избавить вас. Тады вочы сляпых будуть бачыць, и вуши глухих открыются, тады кульгавыя колень подскочить, а язык немых ускникли радостно. Выбавленные Паном вернутся и придут на Сион с радостным спевом, и вечная радость открыє их головы. Веселье и радость наполнить их, а журба и стогны зникнуть. Это Слово Божие. Прийди, о Пане, каб усіх нас збавить. Прийди, о Пане, каб усіх нас збавить. Бог навеки заховає вірність, справедливо судить покривджених, хліб дає покорним, Пан визволяє в'язня. Прийди, о Пане, каб усіх нас збавить. Пан в очі сляпим откриває, Пан узнімає принижених, Пан любить справедливих, Пан обороняє чужоземця. Прийди, о Пане, каб усіх нас збавить. Пан сироту і вдову підтримує, а шлях грешних скривляє. Пан володарить навеки, Твой Бог в Сионе с поколения в поколение. Прийди, о Пане, каб усіх нас збавить. Читання послання святого апостола Якуба. Терпливими будьте, брати, аж до прийстя Пана.
Вось земляроб чакае каштоўнага плоду зямлі і дзеля яго доўга терпіць, пакуль не атрымае плод, ранні і позні. Будьце цярплівымі і вы, умацуйце вашыя сэрцы, бо набліжаецца прыйсце Пана. Не наракайце, браты, адзін на аднаго, каб не быць асуджанымі. Вось суддзя стаіць пры дзвярах. За прыклад цярплівасці і великадушнасці, браты, вазьміце прарокаў. Яны прамаўлялі ад імя Пана. Гэта Слово Божае. Аллилуйя, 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 Дух Пана Бога на мне, бо Пан намастил мяне, обвещай добрую новину моим. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Словы святого Євангелля паводле Матвея. Хвала Табе, Пане. У той час, калі Ян пачуў у турме пра чыны Хрыста, паслаў вучняў сваіх спытаць яго: «Ты той, які павінен прыйсці, ці нам іншага чакаць?» І сказаў ім Езус у адказ: «Ідзіце, абвясціце Яну тое, што чуеце і бачыце. Сляпыя зноў бачаць, і кульгавыя ходзяць, пракажонныя ачышчаюцца, і глухія чуюць, памерлыя васкрасаюць, і убогім абвяшчаецца добрая навіна. І шчаслівы той, хто не будзе сумнявацца ўва мне». Калі ж яны пайшлі, Езус пачаў гаварыць народу пра Яна: «Нашто выйшлі вы ў пустыню паглядзець? На трысціну, якую вецер хістае? Нашто вы хадзілі глядзець? На чалавека, апранутага ў мяккія шаты? Тыя, хто носяць мяккія шаты, знаходзяцца ў каралеўскіх дамах. Але на што вы хадзілі глядзець? На прарока? Так, кажу вам, і нават больш, чым на прарока. Гэта той, пра каго напісана: «Вось я пасылаю анёла майго перад табою, які падрыхтуе табе дарогу». Сапраўды кажу вам, сярод народжаных жанчынамі не з'явіўся большы за Яна Хрысціцеля, але найменшы ў нябесным валадарстве большы за яго. Гэта слова Пана. Хвала Табе. Божий народе, дорогие браты и сестры в Христусе Пану, я вас віншую з тым, што вы багатая парафія. Ведаеце чаму? Антоні смеецца нешта. Ведаеце чаму багатая парафія? Паглядзіце на гэты орнат. Ведаеце, што такое орнат? Это вось гэтая знешняя вопратка ксяндза, як выходзіць на святую імшу, то вот гэты орнат вот этого колеру, ён ёсць толькі ў самых заможных парафіях.
Таму што ён ужываецца толькі 2 разы ў год. І многія у маленькіх парафіях, такіх вот бедных, думаюць, ну дзе мы ж не купім? Ён, ведаеце, грошай каштуе, это не танная рэч, орнат. Іх заказваюць, шыюць на заказ, вышываюць все это. І многія думаюць, што ну вот, ну што ж, дзеля 2 раз купляць. А ўжо тыя, хто стараюцца рабіць все па правілах, вот, як належыць, як трэба, то все-таки купляюць, замаўляюць, купляюць, каб у 3-ю нядзелю Адвента і ў 4-ю нядзелю Вялікага посту ксёндз адзеў гэты орнат. На першы погляд можа выдавацца, што ён ружовага колеру. Это не зусім так. Это не звязана як-то з ружамі. Гэта колер золку. Знаете такое слово? Золак. Это вот вышаўшы раніцаю, ранняю раніцаю, калі яшчэ сонца не ўзышло, але ўжо вот далягляд, там над лугам, над лесам, ён ужо вот так пачынае ружавець. Вот это золак. Это яшчэ не ўзышло, яшчэ сонца не бачна. Але ўжо ясна, што яно ўзыдзе. Таму што ўжо ён вот такі вот мае колер уже гэты. Край леса там, ці над травамі дзе-то там, дзе лугі, палі вялікія, то вот это колер. Ён гаворыць ясна, сонца ўзыдзе 100%. Дзень настане, сонца ўзыдзе. Вось гэты колер, ён менавіта у палове пастоў. У палове Адвента і ў палове Вялікага посту. Што палова працы ўжо за табой. Палова змагання з сабою, са сваімі рознымі абмежаванасцямі, з грахамі сваімі, са злымі прывычкамі, з усім тым, што як шкарлупа нас абляпляе, і з чым мы змагаемся ў посце, ўжо за плячамі. Палова. А заўсёды тая другая палова, яна як быццам бы карацейшая, уже як быццам з горкі. Уже вот уже святы зараз, яшчэ крышачку пацярпець, пазмагацца, што-то зрабіць яшчэ, і вось яно тут ужо будзе. Таму і гэтыя нядзелі, 3-я нядзеля Адвенту і 4-я нядзеля Вялікага посту, яны называюцца ў літургіі, вось сённяшняя нядзеля называецца Гаудэтэ. Яна пачынаецца з лацінскага слова «гаудэтэ» – «радуйцеся». Выдавалася пост. Чаму, ну як-то, что-то можа быць за радасць? Радасць. А у Вялікім посце яна называецца «летаре» – «весяліцеся», значит. Таму што пост – это не для того, каб самабічавацца, каб грызці сябе. Это не для того пост дадзены. Не для того, каб які-то вот труд рабіць дзеля труда. Там абмяжоўваць сябе ў чым-то, ад чаго-то адмаўляцца, і як быццам бы гэта само па сабе было цэннае. Не. Але яно для того, каб што-то ў нас дапамагчы пабудаваць. Вось зараз мы пра гэта пагаворым крыху даўжэй. Я вам, як в сериалах, нагадаю, што мы ў мінулыя, што ў пятніцу аб чым гаварылі. Вот я бачу, некаторыя новыя твары добавіліся, што ў гэтыя дні я не бачыў некаторых. Сёння нядзелька, то ўжо больш свабодныя. У пятніцу мы тут разважалі ў касцёле ў першы дзень рэкалекцыі аб тым, што вось гэтае адвентовае чаканне, адвент, гэта чаканне. Чакаем на Божае нараджэнне. Яно павінна мець сваё напаўненне. Не проста так чакаць. Не так, як на прыпынку аўтобуса чакаеш. Не так, як у чарзе ў банку, узяўшы талончык, калі там мае лічбы будуць на табло. Это не так.
У Адвенте мы чакаем Збавителя. Збавителя, таго, хто душу нашую ратуе. Прадстаўце, як чалавек, не дай Бог такое перажыць, але прадставіць толькі можна, як чалавек, які, напрыклад, трапіў у аварыю, ці ў які-то выпадак на дарозе, што здарылася дзе-то, прадстаўце, як чакае хуткую дапамогу. Як яму кожная хвілінка этая, калі яны прыедуць. Калі твайму блізкаму, ты ўжо патэлефанаваў, ужо там, што трэба, 103, ці як там, так? Ужо ты патэлефанаваў, і вось, калі ўжо сірэны тыя будуць, калі ўжо тыя агні ўжо замільгаюць пад вокнамі. Вот як, это ты збаўленне чакаеш. Мы ў Адвенце чакаем. І вот у пятніцу мы дагаварыліся, што будзем сюды запрашаць для нас сведкаў, настаўнікаў з Бібліі, са Святого Пісання, каб яны нас павучылі, паказалі, як трэба Бога чакаць. І учора мы сюды вызывалі у касцёл прарокаў. Да. І пророкі, пророк Ісая, пророк Ілля у нас тут былі, духоўна, вядома, іх тут не бачылі мы, але чулі пра іх. І пророкі нам казалі: Бог з вами, поверьте, что Бог тут з вами. А ваше заданне просто рабіць тое, што вы можаце. Рабіце, што ў вашых сілах, а рэшту Бог добавіць. І пророкі нам казалі, што вы як дзеці. Многія з вас бацькі ці дзяды, і вы ведаеце, як часамі дзеці збіраюць на падарунак сабе, правда? Там мудры, разумны бацька, разумная мама кажа: а, ты хочаш там что-то вот это купіць? Дык збірай, а як трэба будзе, я добавлю. Правда? І тое дзіця адкладвае вот тыя копейкі, там зберагае рублікі, і глядзіш, там что-то каштуе, можа там 50 рублёў, а яно цэлых 8 набрала. А тата усміхаецца, кажа: нічога, я добавлю. Але ты маладзец, назбіраў. А я добавлю. І вот учора пророкі нам казалі: вы рабіце тое, што вы можаце рабіць. Што ў вашых сілах, да чаго дацягваюцца вашыя рукі, што ад вас залежыць. Вы это рабіце. За вас это ніхто не будзе рабіць. А Бог рэшту, Бог даробіць за вас, не за вас, а з вами. Даробіць тое, што не ў вашых сілах. І вы не клапаціцеся, не гаварыце: ах, што будзе? А што то робіцца вакол? Якое падзенне нраваў? Што то за моладзь такая? Куды ты свет каціцца? Это Божий свет. Это Яго касцёл. Это Яго вера на зямлі. Это Яго добро тут павінна перамагчы. Заадно і нашае, але Яго перадусім. Это Яго клопат. А вы просто рабіце тое, што ў вашых сілах. Вот так нас вчора вучылі пророкі. А сёння я хацеў бы прызваць сюды самага вялікага пророка і самага шчаслівага пророка. Таму што ён не толькі прадказваў, што прыйдзе Збавіцель, не толькі гаварыў, які ён будзе, але яшчэ і убачыў яго. Тое, пра што гаварыў, сваімі вачыма убачыў, як яно выканалася. Это я гавару пра каго? Пра Яна Хрысціцеля. Сёння, в сённяшнім Евангеліі, пан Езус сказаў: сярод народжаных жанчынамі няма большага, чым Ян Хрысціцель. Самы вялікі з людзей. І каб ён тут стаў цяпер вот перад намі, вы б спалохаліся. Таму што ён меў выгляд дзікі. Памятаеце, у мінулую нядзелю мы чулі ў Евангеліі, як ён выглядаў.
што ён менавіта апранаўся у вот этую адзенне з вярблюжай воўны, а еў саранчу. Саранчу еў і дзікі мёд. Ну яшчэ мёд мы-то елі бы, хай і дзікі, але саранчу – это абсолютно дзікі выгляд. Описывают историки, ученые, что вот это оденье с верблюжьей вопратки, это не то, что, может, у вас есть эти ковдры такие верблюжьи, у меня есть, это мама мне подарила, такое страшно колючее, ну, ведаете? Никто добровольно не носил бы такое. Чему он его носил? Вот с этой верблюжьей волны. И он с маленства, с дитяти, уцёк на пустыню. И он жил на пустыне, один, без людей. И он там апранаўся ў тое, что мог знайсці. А там пустыня не такая, как Сахара, что только песок, вот эти барханы, нет. Там пустыня — это такие камянистые, скалистые земли, кустарники, какие-то дикие лясы такие, это вот юдейская пустыня. И там пасуцца сапраўды дзікія вярблюды, яны калматыя такія, яны чэшуцца аб дрэвы, вот этыя калтуны вычесваюць, драпаюцца аб гэтыя дрэвы, ім чэшацца. И, ну, люди бедные збіраюць вот эту шерсть, вот эту, что подпадала, прадуць яе як могуць, что-то там ткуць з яе. Ну, представляете, как эта вопратка могла выглядаць, вот такая, з этих калтуноў сплеценая, зробленая, колючая, страшная. И мы его хотели бы запытать, представьте, он тут стоит, что ці ж не мог ты ў горадзе жыць, ці ж не мог ты з людзьмі апранацца ў нормальную льняную, якую-то з бавоўны, мяккую, добрую, утульную вопратку. Этую саранчу еў, чаму ён яе еў? Да што ў пустыні знайшоў, то і еў. Нам прадставіць цяжка сабе такую ежу. Так вот сваёй ахотаю ніхто яе не еў бы. Это як конікі, ведаеце, саранча, это вот это кузнечики, это конікі, что это, только яны такие здоровенные, и яны там это напасть. У Палестыне, ці ў Турцыі, ці вот в этих краінах это напасть. Она налятае хмурой, это саранча, объядая все, что зеленое, пасля яе остаются только голые галинки, кусты, а без ничего, без единого листика, ничего. И люди с голода привучились, ловят ее, сушат, толкуть в муку, что-то с яе выпекают, некие лепешки, вот такое. А какая это ежа? Это... Мы бы его запытали, а чего ты это ел? Не мог ты в городе есть творог, не мог пить молоко, хлеб нормальный есть. А он нам сказал бы: я тут на пустыне жил 30 годов, потому что я хотел уцячы ад усяго людского, ад гэтых плётак, ад гэтых інтрыг, ад гэтых пастаянных пустых словаў, каб яны мне не запаўнялі мяне, каб яны не займалі мою галаву, маё сэрца. Бо яго адзіная мэта, дзеля чаго ён нарадзіўся, Ян Хрысціцель, дзеля чаго ён прыйшоў на зямлю? Для таго, каб у пэўны дзень на беразе Йордану не памыліцца, а пазнаць таго, на каго ён павінен быў паказаць рукой і сказаць: вось ён, баранак Божы, той, хто бярэ на сябе грахі свету. Пазнаць Езуса Хрыста, Сына Божага, указаць на яго людзям. Ён дзеля гэтага прыйшоў. І калі яму споўнілася 30 гадоў, вот ён такі, з гэтай пустатою у сэрцы, з гэтай гатоўнасцю чуць Божы голас. Ён пайшоў на бераг Йордану,
пачаў вучыць людзей, расказваць ім пра Бога, што трэба жыццё мяняць, што трэба навяртацца, разварочваць сваё сэрца ад зла да Бога. І хрысціў іх, это вот акунаў у ваду. Людзі простыя былі, ну такія вот непісьменныя многія. І ім трэба было ясна паказаць, што это значыць памяняць жыццё. Ён іх просто за загрывак браў і акунаў іх у ваду. І як ужо вынырваў гэты чалавек, вада з яго сцякае. Ён кажа, вот так ты павінен, вот так з цябе павінны грахі твае сцячы, каб ты чыстым стаў. Чалавек тады, вот што, ясна. А сам Ян Хрысціцель толькі хадзіў і ў вочы глядзеў. Калі прыйдзе Ён, з вялікай Ён, калі прыйдзе той, каго ён чакаў, каго ён пазнаў яшчэ ва ўлонні маці. Памятаеце, як Марыя, Маці Божая, пабегла праз горы да сваёй крэўнай Эльжбеты, адведаць яе, таму што арханёл Габрыэль сказаў ёй, а крэўная твая Эльжбета, яна ўжо на 6-м месяцы, тая, якую лічылі бясплоднай. А это ж яна кім была цяжарная Эльжбета? Яном Хрысціцелем. Ён на 6 месяцаў старшы за пана Езуса. І ён тады, напісана, аж узварушыўся у жываце ў маці ад радасці, што прыйшоў да яго Збавіцель. Толькі тады ён яго вачамі не бачыў. Бо яшчэ і адзін быў пад сэрцам маці, і другі быў пад сэрцам сваёй маці. Вот так яны ўжо спаткаліся. А тут мінула 30 год, і ён вачамі не бачыў яго, ён жыў на пустыні. І там, на беразе Йордану, ён глядзеў, калі, каб не памыліцца, каб не прапусціць. Ён усё зрабіў дзеля гэтай хвіліны, каб не ўпусціць Бога, каб распазнаць, не прамаргаць, не змарнаваць свой шанс. І вот неўзабаве у студзені будзем святкаваць свята Хросту Пана. Это будете слухаць, это Евангелие, як ён адзін 30-годні і другі стаяць. Ян Хрысціцель кажа, вось ён, баранак Божы, а з неба голас, гэта сын мой умілаваны, яго слухай. І вот Ян Хрысціцель, ён духоўна стаіць вот тут, прямо пасярод касцёла нашага. І ён нам кажа, вы ці слухаеце Бога ў сэрцы сваім? Бо я 30 год зберагаў у сабе гэтую пустату, гэтую цішыню. А вы, біскуп Андрэй, людзі, ксёндз Антоній, вы ўсе, вы ці шукаеце Слова Божае ў сабе? Ці гатовыя вы прыняць это Слово Божае? Бо я ўсё жыццё сваё, 30 год на пустыні, гэтае слово зберагаў у сабе. Ён як жывы папрок стаіць тут, кажа, што вы гатовыя зрабіць, каб это Слово Божае ў сабе пачуць? Ён ведаў, дзеля чаго ён нарадзіўся на свеце. Нам з вамі вельмі патрэбныя такія хвіліны цішыні, калі мы зможам прыйсці вот нават сюды, у гэтым касцёле, ці ў любым іншым, а можа ў чыстым полі, а можа едучы, але хвіліну цішыні, і каб у сэрцы паспрабаваць пачуць гэты голас Бога. Мы ж вечна толькі гаворым усё Богу. Боженька это, Боженька тое, паслухай яшчэ вот тое, мне яшчэ этого хочацца, ах, вот такія ў мяне беды. Ну мы такія, гаваркія людзі. Мы прывыклі ўсё, ну што ж, чым-то трэба цішыню эту займаць, так мы ўсё гаворым. Як толькі цішыня ў касцёле, давай ружаняцца дагаворым, а не так літанію прачытаем, а не то паміж сабой што-то пашэпчамся, са знаёмай пагаворым у лаўцы. А Ян Хрысціцель кажа, ты ці слухаеш ты Бога? Ці даеш ты яму магчымасць, каб ён табе што-то сказаў?
Ён мог таксама сваё слово данесці. Сёння мы вот перад імшой гаварылі з адной жанчынаю, яна кажа, вот як это, каб мне Слово Божае чуць, каб мне чытаць яго. Якая сёння праблема, каб чытаць Божае Слово? Я не разумею сёння это. Якая у каго праблема? У кожнага ў руках сёння Біблія. Дзівіцеся? У вас у кожнага цяпер у карма, у кішэні Біблія ляжыць. Як ты толькі зацікаўся, толькі пастаў, сам не ўмееш, внука папрасі, не ўмееш сам, сын, хто-то знойдзе. У смартфоне, у кожным десяткі Біблій на любы смак і густ, на любой мове. Хочаш, праграма табе будзе напамінанне рабіць. Пім-пім, ты чытаў сёння? Планы. Біблія за год, Біблія за 2 года, Біблія за 3 годы. Хочаш, чытанні, тыя, што ў касцёле вот кожны дзень чытаюцца, калі ласка, табе будзе падавацца гатовенькая на талерачцы. Вот только ты прачытай. Слова Божие. Стварыць цішыню ў сваім жыцці, каб Бог мог что-то нам сказаць, каб мог нам что-то данесці, якую-то думку сваю, стварыць гэтую цішыню. Як яе стварыць? Вот адзін мужчына прыйшоў быў да мяне, калі я яшчэ пробашчам быў у Лідзе, і кажа: «Проша ксендза, вы ж мой пробашч і мой спаведнік, значыць, адмяніце для мяне пост у пятніцу». В смысле, як это адмяніць пост у пятніцу? Кажа, ну які мне пост, кажа, а ён багаты чалавек. Именно багаты чалавек, заможны. У яго грошай вот так. Фуры свае, там, вот это ўсё ў яго дастатак такі, што ён кажа, ну які мне пост у пятніцу, кажа. Мяса не есці, да я пойду такую рыбу куплю, што не снілася. Грошы ёсць, чаму не? Кажа, ну адмяніце мне. Я кажу, так а што ты будзеш рабіць? І прадстаўце, ён сам прыдумаў. Кажа, я ўсю пятніцу, я з вечара чацвярга, як уже кладуся спаць, значыць, я інтэрнэтам до суботы не буду карыстацца. А я, кажа, ужо ў сабе адчуваю залежнасць. Моя лента, вот это, видаете, не закончивается. Я все, что-то нового. На этой программе там заканчивается, таких там 5-6 его. Тут, значит, я вот это буду. Кажа, замяніце мне. Я ему заменил. У пробашча ёсць такая ўлада дадзена, у спаведніка, что вот можа человеку индивидуально, не ўсёй парафіі за раз. Я кажу, не пасці, еш ты тое мясо, якая ты рой, ты там будешь рыбу есці, неведомо якіх кальмараў паядаць. Але ты без інтэрнэта жыві тут пятніцу, от табе пост будзе. І ён потым прызнаўся, ах, як мне цяжка. Я лепей бы, кажа, іначай бы папасціў, бо мне надта цяжка, кажа, не магу, аж рука дрыжыць просто, каб вот ткнуць і даведацца. Можа, что-то новое адбылося, а я не ведаю об этом. И он, оказывается, стварыў цішыню на этот день у сабе. Даў месца. А можа, Бог хоча да нас прамовіць праз якую-то сітуацыю жыццёвую. Можа, праз якую-то неудачу. Можа, праз якую-то хваробу. Можа, праз якога-то чалавека, які нас дастае, нам непрыемны этот чалавек. Можа, праз яго, як праз асліцу Балаама, праз гэтага нам варожага, непрыемнага чалавека. Можа, праз яго нам Бог хоча што-то сказаць. Бога тысячи способаў прамовіць да нас, какую-то думку нам уложить в сэрца. Только и мы павінны, як Ян Хрысціцель, думаць, а што нам зрабіць, каб адкрыцца,
пачуць, каб быць гатовымі. Так што, дарагія мае, ўжо мы будзем развітвацца. Мне так, я ўжо прывык да вас, па праўдзе кажучы. Так мне добра тут было гэтыя 3 дні. Я вот хочу, каб вот этая думка ў нас засталася, што Бог ёсць на свеце. Ёсць Бог над намі. І Ён не маўклівы. Гэта не вечнае маўчанне, не якая-то такая вот темнота, пустота, і кто-то там над нами ёсць. Ён не, яшчэ іначай кажуць, что-то там ёсць такое над нами. Ён не что-то там. Ён жывы, у яго слова. Ён хоча да нас гаварыць, хоча нам, што ён думае сказаць. Я вас вельмі прашу, што яшчэ ёсць час гэтага адвента, чакання, выглядання, спадзявання. Открывайте сэрцы свае, бярыце ў рукі яго слова, запускайце яго ў сэрцы свае. Пачуйце, што Бог хоча вам сказаць. Ян Хрысціцель ведаў, для чаго ён на гэтым свеце. А вы пытайцеся Бога, стаўце яму. Для чаго я, Божа, тут на гэтым свеце? Якога добра ты ад мяне чакаеш? Дзе там моя нітачка ўплецена ў твой вечны план? Якім спосабам я магу дапамагчы, каб гэты свет збавіць, каб добро перамагло, каб трыумф наступіў. Амен. Як Божыя дзеці, сабраныя у яго доме, вызнаем разам нашу святую веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Всемогутнего. Ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага, ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на 3-й дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны, святы, каталіцкі і апостальскі касцёл вызнаю адзіным простым для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Да Бога, які праз Езуса Хрыста аказвае свету сваю міласэрнасць, узнясём нашыя супольныя просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён абвяшчаў усяму свету вечную любоў Бога, абыяўленую ў Хрысце. Цябе просім. Молімся за нашых біскупаў, каб Бог дапамагаў ім ува ўсіх клопатах. Цябе просім. Молімся за тых, хто ў бліжэйшы час прыме сакрамент хросту, каб, стаўшы Божымі дзецьмі, яны годна праслаўлялі Бога. Цябе просім. Молімся за нашыя сем'і, каб панаваў у іх Божы спакой і ўзрастала ўзаемная любоў. Цябе просім.
Молімся за жанчын, якія чакаюць з'яўлення на свет зачатага ў іх жыцця, каб яно было для іх крыніцаю сапраўднай радасці. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных на вячэры Пана, каб мы ўмелі дзякаваць Богу таксама за хвіліны выпрабаванняў і цярпенняў у нашым жыцці, неабходных для нашага ачышчэння. Цябе просім. Молімся таксама за душы памерлых, у інтэнцыі якіх складаецца гэтая найсвяцейшая ахвяра, менавіта за памерлых Зенона, Ірыну, Сергея, Ядвігу, Зофію і Ванду, памерлых з нашых сем'яў, каб абмытыя найчысцейшай крывёю Збавіцеля знайшлі у нябесным валадарстве сваё шчаслівае і светлае месца. Просім Цябе. Всемагутны Божа, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб усе людзі шчыра паверылі ў Цябе і верна выконвалі Тваю волю. Праз Хрыста, Пана нашага. Отче наш небесный, глядь на нас ласкаво, темрой свет покрытый, зло запалало, на исходе нашей силы не покинь нас, Боже милый, Збавца наш, мы Тебя чекаем. Просить люд достойный, грешный и покутный, земли греху звольный, Збавца наш могутный, отхили свой веры кар, от нас Божа благодать. Збавца наш, мы Тебя Хай слезами обмыем мы свое провины, да Тебе воскликаем, Збавца наш один, дай нам слезы очищения и спаши свое избавление. Збавца наш, мы Тебя чекаем. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашую ахвяру прыняў Пан, Бог усемагутны. Дазволь нам, Пане, з адданым сэрцам складаць Табе нашую ахвяру, у якой спаўняецца эўхарыстычная таямніца, і дай, каб яна здзейсніла ў нас плён Твайго збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Пан з вами. И с Духом Твоим Угору серці, возносим их до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна.
каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Ён пры першым сваім прыйсці, з пакораю прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён ізноў прыйдзе у ззянні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вершинах, благословенный той, кто приходит в имя Пана. Хосанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрас і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам, па вячэры, взяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чакаем Твою престолу. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, мной, нягодным слугой Тваім, і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі у надзеі на ўваскрашэнне, пра святой памяці памерлых Зенона, Ірыну, Сергея, Ядвігу, Зофію, Ванду і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету.
і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе прачыстым абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амен. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Христос. Отче наш, который есть у небе, святится имя Твое, приди Царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в искушение, але избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакойства. Спокою всім нам, Боже, спокою всім нам, доброзичливо руки потиснем сусідям, всім усміхнемся, будем навек сябрами. Бог поміж нами, Бог між усіми нами. Баранку Божий, який береш на собі гріхи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на собі гріхи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на собі гріхи світу, одари нас Ось баранак Божий, ось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне,
але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Zbawcę światu zawitaj, nam zjawlenie patrzeć daj. Hajże dziwica земля, прийстю Божого Дитя. І семя Божа там, а красі
Просім Цябе, літасцівы Божа, каб моцай гэтага нябеснага пасілку мы былі ачышчаныя ад заганаў і падрыхтаваныя да надыходзячых святаў праз Хрыста Пана нашага. Присядьте на хвилинку, зараз парафіяльныя аб'явы. Зараз міністранты раздадуць вам такія прыгожыя абразкі святого Андрэя Баболі ад нашага ксяндза біскупа Андрэя, як памятку пра рэкалекцыі, пра Божае Слово, якое ён абвяшчаў. На гэтым тыдні нас чакаюць наступныя ўспаміны. А ведаеце, няма ўспамінаў на гэтым тыдні. Перажываем Адвент. Час радасна чакае нараджэння Пана. Дзякую ўсім, хто прымае ўдзел у раратніх святых імшах, даволі нас шмат прымае. І вельмі моцна дзякую за усім тым, хто прымае ўдзел у рэкалекцыях. Прымаў удзел у рэкалекцыях, бо сёння рэкалекцыі заканчваюцца. І кожны, хто скарыстаўся з гэтага часу, можа атрымаць поўны адпуст, калі ўдзельнічае ў рэкалекцыях і слухае две навукі рэкалекцыйныя, таксама ў стане ласкі і памоліцца ў інтэнцыях святога Айца. Дзякую для ксяндза біскупа Андрэя за Божае Слово, якое кіраваў да нас, за тое, што прыняў запрашэнне, тут прыехаў. Мы вельмі рады вас тут бачыць. І сёння, і ў далейшым будзем рады вас вітаць у нашай святыні, проста праездам нават без запрашэння, бо мы ветлівыя, правда? Дзякую ксяндзу біскупу Андрэю за Божае Слово, за рэкалекцыі. І яшчэ хацеў бы сказаць, што сёння ксяндз біскуп Андрэй на святой імшы о 12 гадзіне унясець рэліквіі святого Казіміра Каралевіча і змесціць у наш рэліквіярый, каб мы маглі ім публічна дараваць іх і маліцца. Там яшчэ няма картак да тых рэліквій малітоўных. Я рыхтую такія кніжачкі невялікія, каб мы маглі маліцца тых святых рэліквій, якія тут ёсць, праз святыя рэліквіі да Бога і таксама праз заступніцтва святого Казіміра. Яшчэ аб'ява. Запрашаю усіх у наступную суботу, якая будзе пасля святой імшы о 9 гадзіне, прыняць удзел у падрыхтоўцы касцёла да святкавання Божага нараджэння. Будзем упрыгожваць ёлкі, будзем упрыгожваць шопку, будзем рабіць на вуліцы, у касцёле. Запрашаю і жанчыны, і мужчыны. Хто мае вольны час, хіба не працоўны дзень, то запрашаю. Прыбіранне касцёла, група нумар 4. У кіоску можна набыць аплаткі на вігілійны стол. Будуць календары, але хіба у канцы гэтага тыдня на Новы год. І ў наступную нядзелю перад святой імшой о 10 гадзіне ў наш касцёл беларускія скаунты прывязуць бэтлеемскі агонь. Агонь міру будзем сустракаць перад святой імшой. Дзякую яшчэ раз біскупа і прашу апостольскае благаслаўленне для ўсіх нас. Я ў сваю чаргу вам дзякую за цярпялівасць, таму што зразумела, рэкалекцыйныя навукі, яны крыху даўжэйшыя, чым звычайныя казанні. Да і я як-то саскучыўся па людзях. В асноўным усё праца біскупа такая кабінетная, больш адміністрацыйная такая. Таму ўжо як дарвешся часамі, што ты жывых людзей бачыш, то так хочацца і памаліцца, пагаварыць. Учора так мы цудоўна са старэйшымі парафіянамі такую сустрэчу мелі. І я яшчэ раз хачу падзякаваць усім, асабліва старэйшаму пакаленню, за тое, што ад нас, ад моладзі, ад маладых, што тут, таксама на гэтай зямлі, збераглі веру. Ёсць такая, ўжо калі зацягваць, то ўжо зацягваць. Ёсць такая, ведаеце, байка такая. Внучок прыехаў да дзядоў на вёску і бегае вакол хаты, і там
некую поземку сорвал, там трускавку, там яблочко, там малинку. Целые руки вот набрав этого. И деду каже: «Дедушка, погляди, кольки я усяго знайшов». Дедушка каже: «Ешь, ешь на здоровье». А сам себе шепча: «Каб я не посадил, то так ты и нашел бы». Так вот, мы молодые, это мы кланяемся старейшим людям. Такие тут были бы и бискупы, и ксяндзы, и костелы. Вот все тут такое было, каб старейшие люди не зберагли. Правда, так ці не? Таму низкий поклон. Дякую. Вчора цудоўная сустрэча была. Ось, і жадаю вам, вядома, уже зближаюцца святы, Божае нараджэнне, будзеце стол накрываць, это куця, там 12 розных этих всяких прысмакаў. Все. А я жадаю, каб на кожным столе было яшчэ одно блюдо, якое называется мир. Каб мы досыта ели мир. Это смачней, чем мак, чем любая рыбка тая, чи грибы, ці что-то. И мы могли б без гэтага ўсяго абысціся. Хлеб бы чорствы ели з вадою, абы толькі мир каб быў. Я вам жадаю мира у сем'ях ваших, каб прабачалі адзін аднаго, каб як-то открывали сэрцы, мірыліся, не насілі крыўду ў сабе. Вот гэтага вам ад усяго свайго сэрца жадаю. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай імя Пана будзе благаслаўлёна. Дапамога наша у імені Пана. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокои Христа. Дякуємо Богу. Ангел панський застава Пані Марії і зачала Духа Святого. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенная ти між женщинами, і благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Возврастуна Панская, нехай не станется помоля Твоего слова. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословенная ты між женщинами, і благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Слово стало сердцем, и поселилось между нами. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословенная ты між женщинами,
Хто не паспяшыў пакінуць касцёл раней, то даведаецца яшчэ одну навіну. У нас будзе 25 снежня урачыстасць Божага нараджэння, і пасля святой імшы будзе канцэрт. А 13 гадзіне на флейтах будзем слухаць прыгожую музыку Тацьяны Пешкавай, Веры Пракаповіч, Марыны Кулёмінай і Кацярыны Грынь. Это будет 25-го пасля святой імшы о 12 гадзіне. Вось. Не трэба быстро, хутка уцякаць з касцёла. Вами, Духом Твоим, нехай вас благословит Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. И вам по братику дать?
Раз, два. Сейчас пойдем.
Хвала Христу. Что мы сейчас переживаем? Адвент. А реколекции переживаем? Вельми цудоўна. Таксама сёння яшчэ мы на пачатку святой мшы ksiądz biskup Andrzej унясець урачыста ў наш касцёл реликвии святого Казимира Королевича и поблагословит нас с этими реликвиями, а потом будут реликвии змешчаныя у наши реквиары для публичной адорации и для молитвы. Добро. Через хвилинку будет процессия.
У ім'я Айца і Сина, і Духа Святого. Супокой з вами. И с Духом Твоим. Радуйтеся заўсёды ў Пану. Яшчэ раз кажу, радуйтеся, Пан блізка. Такімі словамі антыфоны на ўваход касцёл пачынае святую імшу ужо ў трэцюю нядзелю Адвента, якая для нас таксама з'яўляецца і заканчэннем парафіяльных рэкалекцый. Надыходзіць для мяне сумная хвіліна, што трэба будзе ехаць ад вас назад у Пінск, а я ўжо тут як-то прызвычаюся, так уже я пусціў тут карані, асабліва на плебаніі ксяндза Антонія. Такі ён гасцінны чалавек, дабрадушны, так добра ў яго. Ну, але, вядома, это жарты, а сур'ёзна я цяпер адчуваю вялікую духоўную радасць і нават такое трымценне такое ў душы, таму што вось перад вашымі ачамі унесены толькі што ў касцёл рэліквіі святога Казіміра. Это вельмі старадаўны звычай. Ведаеце, калі ў першыя вякі хрысціяне былі праследаваныя, не мелі касцёлаў, не мелі ніякіх святыняў, то яны там у Рыме маліліся ў катакомбах, такіх шахтах, там, дзе дабывалі вот гэтыя розныя прыродныя там матэрыялы, і там жа хавалі памерлых сваіх. А якія былі памерлыя? Мучанікі, святыя. І яны імшу служылі на іх магільных плітах, на іх грабах. Служылі імшу, як стол, як алтар быў. І з таго часу паўстаў звычай, што у алтар укладаюцца рэліквіі. Каб вот найсвяцейшая ахвяра, імша, каб таксама вот пры рэліквіях, як бы еднасць са святымі, што тут не толькі мы, бачныя людзі, але тут з намі і анёлы Божыя, і ўвесь гэты нябачны свет. Ну, а вось гэтыя рэліквіі, яны нам нагадваюць аб тым, што вот мы сваю традыцыю чэрпаем аж з тых старадаўніх, старажытных часоў, што мы тыя самыя, што касцёл той самы. Таму і вы прыглядайцеся, ушаноўвайце да іх. І пасля імшы будуць перанесены, вот дзе ў вас гэты скарбец, і там будуць спачываць разам з іншымі рэліквіямі, бо вы багаты касцёл, у вас ёсць вон сколькі рэліквій. Таму для нас это вялікі гонар пры такой пачэснай прысутнасці служыць святую імшу. У часе гэтай святой імшы молімся ў наступных інтэнцыях. Ksiądz biskup Andrzej моліцца ў інтэнцыі пра шчасце здароўя і Божае благословення для Яніны, Вацлава, Вячеслава і Паўла. Я молюся ў інтэнцыі пра шчасце здароўя і Божае благословення для Галены, Святланы, Анны, Марыны і Андрэя. Каб мы маглі годна і з чыстым сэрцам складаць гэтую найсвяцейшую ахвяру, на самым пачатку пакаемся перад Богам в нашых людскіх слабасцях. Спавядаюся Богу всемогутному і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амин. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами.
Змилуйся над нами, Пане, змилуйся над нами. Молімся. Божа, Ты бачиш, з якою верай народ Твой чакае свята нараджэння Пана. Дапамажы нам падрыхтаваць нашыя сэрцы, каб мы з радасцю і з хваляваннем святкавалі таямніцу нашага збаўлення. Праз Пана нашага, Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Читание книги пророка Исаии. «Узрадается пустыня и сухая земля, и степ узвеселится и зацвете, як шафран. Буде пригоже цвести и тешиться, и радоваться буде и спевать. Слово Либана буде дадено яму, гонор Кармелю и Сарона. Яны убачать славу Пана, велич нашего Бога. Умацуйте слабые руки, узмацните дрыжачие колени, скажите малодушным, будьте отважными, не бойтеся, вось Бог ваш, помство прыйдзе, отплата Божия. И Он сам приходит избавить вас, тады вочы сляпых будут бачить, и уши глухих открыются, тады кульгавыя колень подскочить, и язык нямых ускликне радостно. Выбавленные Паном вернутся и придут на Сион с радостным спевом, и вечная радость открые их головы, веселье и радость наполнить их, а журба и стогны зникнуть. Гэта Слово Божие. Приди, о Пане, как усих назвали. Приди, о Пане, как усих назвали. Бог навеки заховае верность, справедливо судить покрывджаных, хлеб дае покорным, Пан вызволяе вязням. Приди, о Пане, как усіх назвали. Пан вочы сляпым открывае, Пан узнімае прыніжаных, Пан любіць справядливых, Пан обороняє чужеземца. Приди, о Пане, как усіх назвали. Пан сироту і удаву падтрымлівае, а шлях грешных скрыўляе. Пан валадарыць навеки, Твой Бог Сионе с поколения в поколение. Приди, о Пане, как усіх назвали.
Читание послания святого апостола Якуба. Терпеливые будьте, браты, ажно да прыйсце Пана. Вось земля роб чакае каштоўнага плоду зямлі і дзеля яго доўга терпіць, пакуль не атрымае плод, ранні і позні. Будьце терпеливы і вы, умацуйце вышэй сэрцы, бо набліжаецца прыйсце Пана. Не наракайце, браты, адзін на аднаго, каб не былі асуджанымі. Вось суддзя стаіць пры дзвярах. За прыклад цярплівасці і великодушнасці. Браты, возьміце прарокаў, якія прамаўлялі ад імя Пана. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя, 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 Дух Пана Бога на мне, бо Пан намастил мяне. Обвящай добрую новину о моим. Аллилуйя, Пан з вами. и с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час, калі Ян пачуў у вязніцы пра чыны Езус Хрыста, паслаў вучняў сваіх спытацца яго: «Ты той, які павінен прыйсці, ці нам чакаць іншага?» І сказаў ім Езус у адказ: «Ідзіце, абвясціце Яну тое, што чуеце і бачыце. Сляпыя зноў бачаць і кульгавыя ходзяць, пракажоныя ачышчаюцца і глухія чуюць, памерлыя ўваскрасаюць і убогім абвяшчаецца добрая навіна. І шчаслівы той, хто не будзе сумнявацца ўва мне». Калі ж яны пайшлі, Езус пачаў гаварыць народу пра Яна: «На што выйшлі вы ў пустыню глядзець? На трысціну, якую вецер хістае? На што ж вы хадзілі глядзець? На чалавека, апранутага ў мяккія шаты? Тыя, хто носіць мяккія шаты, знаходзяцца ў каралеўскіх дамах. На што вы хадзілі глядзець? На прарока? Так, кажу вам, і нават больш, чым на прарока. Гэта той, пра каго напісана: «Вось я пасылаю анёла майго перад табою, які падрыхтуе табе дарогу». Сапраўды кажу вам, сярод народжаных жанчынамі не з'явіўся большы за Яна Хрысціцеля, але найменшы ў владарстве нябесным большы за яго. Гэта слова Пана. Божий народе, дорогие браты и сестры, дорогая сестра законная, шановный, высокодостойный ксёндз-канонік, ксёндз Антоній, я віншую всю вашу парафію, что яна такая заможная, такая богатая, что можа сабе дазволіць вось гэты орнат. Ведаеце, чаму я так кажу? Потому что абсолютно у немногих костелах есть орнат, разумеете? Это вот эта вопратка, знешняя вот эта шата, якую накладае святар, калі выходит на святую імшу, и мало дзе, правда, сёстра?
Мала дзе, далёка не ў кожным касцёле. Яны ёсць, бо многія эканомяць, асабліва ў маленькіх, такіх вот бяднейшых парафіях, кажуць, ну не, мы не можам сабе дазволіць заказаць, пашыць, купіць орнат, які будзе апранацца толькі 2 разы на год. Бо зялёныя ці фіялетавыя, ці там чырвоныя, а залатыя, белыя, ну яны часта, яны там могуць і ў кожную нядзелю, і ў розныя перыяды года, а вось гэты толькі 2 разы на год. Але там, дзе хочуць зрабіць усё як паложана, там ёсць. Павінен быць, значыць, ёсць такі орнат. Ён не ружовы на самой справе. Это не звязаны колер з ружамі. Хоць можа так выглядаць, што такі нібыта ружовенькі такі. Не, на самой справе не. Гэта колер золку. Ведаеце, што такое золак? Не зала, не попел печы, а золак — это вось калі выйдзеш ранняй раніцай, і яшчэ сонца не ўзышло, але ўжо вот над лесам ці где-то там над полем. Ну, хто з вёскі ведаюць, як ужо радоўка выйшла кароў пасвіць поле. Это ж такой раніцай падымаюць гэтых пастушкоў. І вось ужо там над даляглядам пачынаецца вот такі колер. Это золак. На самым золку, кажуць. Это вот калі яшчэ да таго, як сонца ўзышло. Але ўжо бачна, што яно вот зараз. Вось яно ўжо блізка, яно ўзыдзе, і ўжо які-то настрой, ўжо што-то такое ў душы, вот уже разумееш, вось ён дзень, уже ноч закончваецца, ўсё, золак ужо віднеецца. Дык вось гэты колер золку, ну або ружовы можна яго назваць, ён ужываецца ў 3-ю нядзелю Адвента і ў 4-ю нядзелю Вялікага посту. На палову. Што значыць, палова працы ўжо за намі. Палова змагання з сабою, са слабасцямі сваімі, з якімі-то клопатамі, духоўнымі асабліва, ужо за намі, за плячамі. А заўсёды гэтая другая палова, яна такая вот з горачкі. Таму што золак ўжо вот сонца ўжо зараз взыдзе. Зараз ужо і пан Езус народзіцца. А ў Вялікім посце зараз ужо і Пасха. Вот гэты трыумф, радасць, это колер надзеі. І нават упэўненасць, што сонца ўзыдзе. І нам, з вамі, і мне, і вам, нам часта вельмі патрэбна вось гэтая упэўненасць. Каб нам хто-то збоку гаварыў, што узыдзе сонца, стане свабодней на душы. Калі чалавека цісне, калі што-то давіць, калі як-то душна, так хочацца, каб вот убачыць гэты золак, што што-то мяняецца, што што-то вее іншае, што як-то паветра, каб больш, вельмі хочацца. Які-то знак надзеі атрымаць. І вось, у Бога няма нічога выпадковага, і проста цудоўна, што мы сёння якраз праз гэтыя рэліквіі нагадваем сабе постаць святого Казіміра. Па-людскі, зямнымі меркамі, ён кругом прайграў. Па-людску ён нешчаслівы, таму што ён памёр, маючы 26 гадоў. Такое кароткае жыццё. Ён меў сухоты, это па-цяперашняму туберкулёз. Тады часта на это хварэлі. І ён з гэтых сухотаў памёр. Чаму ён звязаны з нашай зямлёю? Чаму ён, мне асабіста, ён вельмі блізка? Таму што я з Гродзеншчыны родам, а ён памёр у Гродні. У
У каралеўскім замку на беразе Нёмана стары замак. Это вот мне прямо в вачах это ўсё. Я і ксёндз Антоній, мы ж вучыліся ў Гродзенскай семінарыі, і вот это, туды хадзілі гуляць, это бачылі вот гэтыя пакоі, праз якія ён глядзеў, як Нёман плыве. І там ён Богу душу аддаў. Маладым хлопцам, маладым каралевічам, які ніколі не патрымаў у руках магутную ўладу. Ён яе ніколі толкам не патрымаў у руках. У Гродна, у кафедральным касцёле, ёсць образ, на які мала звяртаюць увагі. І нават некаторыя дзівяцца, не ведаючы, што это там намалявана, а там прадстаўлены святы Казімір, як ён ішоў вайной на Венгрыю. Што ў Венгрыі асвабадзіўся трон, а яны там все былі гэтыя дынастыі паміж сабою у роднасці, у крэўнасці, перамешаныя. І вось яму прапанавалі, што ідзі, займай трон. Ну і ён там са сваімі вяльможамі з Кракава, конна, в этих вот доспехах, показаны как рыцары такие на конях, скачуть со стягами на Венгрию, займать в Будапешце трон. Але на паўдарозе ён даведаўся, што там сваіх разумных хватало. Там ужо была апозіцыя, там ужо былі свае прэтэндэнты, і свае вельможы, і свае гэтыя магнаты. Яны там скалацілі ўжо сваё, і не, тут наш будзе. І ён зразумеў, што за гэтую ўладу, за той трон венгерскі, яму трэба будзе біцца. Трэба будзе вырываць кусок, трэба будзе рэзаць. І вот на образе вельмі прыгожа паказана, як ён прямо этого коня вот на дыбы ставіць, а это ён, як легенда кажа, разварочваўся. Ён, як пачуў вот гэта ўсё, ён кажа, а такой цаной мне не трэба. Ён этого коня вот дыбам і развернуў все. Не пойдзем ваяваць за это. На што кроў проліваць? Як хацелася б, каб многія каб пачулі гэтыя яго словы. Такой цаной мне не трэба. Ён, святы Казімір, каб яго апісаць, які ён быў чалавек. Памятаеце, хто вот мае равеснікі, хто ў 80-е рос, памятаеце, як вот прывозілі, что-то у нас все такое советское было, такое все вот, а пачалі там откуда-то прывозіць такія скатерці, серветы на стол. Памятаеце, з такога матэрыяла пачалі прывозіць, который не промакаў, который вот, не набирая воду, там этыя капельки, кропельки, яны просто можно вот чым-то протерці, да, и он, памятаеце, какое-то диво для нас было, что мы привыкли там то льняные, то з бавоўны, то з чего-то там яшчэ, этыя вот сарветы, абрусы на столах, и вечно попробуй потым их отстирай, там на их этыя плямы, все это, а это там с Польши откуда-то привозили, и все, глянь, что это? Да яго не прыстае. Это бруд, вот гэтыя плямы, просто не прыстае да яго. Такі матэрыял, што за яго не бярэцца. Вот это там ці віно прольют, ці сок які-то, ці што, не бярэцца. Святы Казімір за яго, як быццам бы, да яго зло не прыставала. Ён жыў на каралеўскім двары. Ён каралевіч, прынц. А ён жыў у сціпласці, у прастаце. Не любіў піры, не любіў забаву, не паддаваўся распусце. Прадстаўце, колькі там было ахотніц за ім, за каралевічам. А ён жыў, як быццам бы вот
як бы па зямлі не нагамі хадзіў. Дзіўны чалавек, як бы незямны чалавек. А для яго радасць была ноччу прачнуцца і пойдзе, як бы голас, які яго клікаў, пойдзе пад касцёл, пад закрытыя дзверы касцёла. І ёсць такія многія абразы паказваюць яго перад закрытымі дзвярамі касцёла. Яшчэ нават закрыстыянін святыню не адкрываў. Яму ўжо хацелася прыйсці, ён проста кленчаў, ведаючы, што тут за дзвярамі, тут дом Божы, што тут Бог, тут табернакулюм, тут захоўваецца найсвяцейшы сакрамент. І ён у Вільні, таму што ён так падарожнічаў то ў Кракаве, то ў Вільні, а ехаў праз Гродно, праз Ліду, праз Крэва, усе нашыя старажытныя гарады. І маліўся перад дзвярамі часта касцёла. Чалавек, незямны, проста як бы не з гэтай зямлі, не з гэтай зямлі. І мы можам сказаць, так, а нам што з гэтага? Мы-то сябе ведаем. Мы-то зямныя людзі. Мы знаем і грахі свае, і слабасці. Куды нам да такой святасці? На што нам это паказваць? Аказваецца, што нават у самай вялікай цемры, нават гэтая кропелька святла дапамагае зрабіць чарговы крок. Цяпер у адвенце мы прыходзім на такія імшы рораты. У вас таксама яны ёсць. Мы тут былі ў гэтыя дні. Рораты, калі цёмна ў касцёле, і ты са свечкаю або за якім-то ліхтарыкам. І вось гэты маленькі ліхтарык, гэтае маленькае святло, яно дазваляе зрабіць чарговы крок. І чарговы крок. І ты не бачыш, куды там далёка ісці, але пад носам чарговы крок ты можаш зрабіць. Вось мы так ідзем да святасці. Ён як быццам ляцеў да яе, а мы як быццам бы крок за крокам. І бывае, што нам гэтая цемра не кончыцца. Канца краю не бачна яе. Калі ўжо мы пераменімся, калі мы станем другімі, калі мы справімся з сабою, са слабасцямі сваімі. Бывае, чалавек прямо ненавідзіць сябе. Чаму я вечна на тыя самыя граблі? Чаму я пастаянна іду да споведзі, ўсё тыя самыя грахі, іх паўтараю і паўтараю. І ўжо калі я памяняюсь, ўжо прямо злосць якая-то часамі, сам на сябе. Крок за крокам мы ідзем далей. І Бог пастаянна запальвае гэты золак над лесам. Сонца ўзыдзе. Май надзею, чалавек, не губляй надзею. Памятаеце, ксёндз Антоній, як у нас в семінарыі быў высокага класа чалавек, прафесар Тадэуш Вышынскі. Ён быў тэолаг, такі навуковец, а пры гэтым яшчэ музыкант. Ён вучыў нас музыцы. А прыходзяць розныя хлопцы ў семінарыю. Хто-то надта такі, ксёндз Антоній прыгожа спявае, а некаторыя прыходзяць, афоны поўныя, адну ноту ад другой. А ён быў настолькі цярпелівы. І яго задача была, каб нас навучыць адной рукой сабе, гэтыя пальцы, як калы, а імі бым-бым, поэтому, каб сабе мелодыю праіграў, і яе заспяваць трэба, якую-то песню там, ці як імша служыцца. І здаць у яго зачёт, экзамен, это, памятаеце, это просто что-то эпопея была. Тыднямі, это десяткі разоў прыходзілі, а ён часу не шкадаваў. І сядай, і ты там пым-пым-пым-пым, не то, і ён, я памятаю, як я здаваў ты зачёт, а ён, і ты сядзіш за піяніна, а ён стаіць збоку. Хадзі, Янак, сюды. А ён, прадставце, это я за піяніна, хадзі бліжэй.
Вот. И там, ну, я вот играю, спеваю, а большасць мужчин склонны к занижению, ну, ніжэй спяваць. Это лягчэй, чым высока. И вот играй трошку по пианино. А ён збоку стаіць і вот так за плячо сутаны бярэ, представляете, вот так цяне, кажа: вышэй трэба, вышэй трэба. Прыемна табе, як я цягаю так? Не надта янак, кажа, прыемна. А ён усё: вышэй трэба, вышэй трэба. Дзякуй, маладзец. І цяне за гэты рукаў, цяне. І ён, напэўна, ўжо бачыў, можа, па мне, я ўжо, напэўна, уже чырвоны стаў, злы, бо ён ужо надаеў ужо. Ён стаіць і ўсё кажа: вышэй трэба спяваць, не пападаеш у ноты. І ён супыніўся і кажа: Андрей, не злуйся, 100 раз не выйдзе, а 101 раз выйдзе так, як трэба. І я вот думаю, гэта не толькі да музыкі адносіцца. Ты ідзеш і ідзеш, бо ты ідзеш у правільным напрамку. Ты ведаеш, дзе дабро, ты ведаеш, якое дабро. Ты умееш адрозніваць дабро ад зла. Па дарозе не трэба прасіцца, каб зло назваць дабром. Так лягчэй было бы сказаць: да ну, уже назовем мы это зло добром, хай оно цяпер проголосуем и назовем зло добром. Все, и уже никуда не трэба ісці. Мы ж так не можем. Мы верующие люди. Мы с Богом в душе живем. И мы идем в этом напрамку. И 100 разов нога слизгается, человек помыляется. Ідзеш і ідзеш, і каешься: Боженька добры, прабач мяне, дазволь яшчэ раз пачаць. Мы ніколі не пачуем, што як ты мне ўжо надаеў, ідзі ўжо адсюль. Мы кожны раз пачуем: і я адпускаю табе грахі в імя Отца і Сына, Духа Святого. Пачынай заново. Пачынай заново. Вышэй трэба. Спявай, шукай. Працуй, не опускай руки, не говори, что вот это уже немагчыма, я не справлюсь. Не кажи так, не раби так. Погляди там за далягляд, а там уже золак подымается, уже святлее неба, уже у жыцці твоим больше и больше будет этого светла. Няхай святы Казимир своими чистыми молитвами перед Богом, выпрошивая нам, слабым людям, грешным, ласку Божию, допомогу Божию. Я вам гэтага ад усяго сэрца жадаю, потому что уже будем развитываться, уже мне у Пинск пора, уже там наши люди, пинчуки наши уже чакают, где-то бискуп наш пропал. Хотя яны в Инстаграме за мной следят, там, куда я поехал, что роблю. І вже треба варачацца. Я вам вот гэтага жадаю, што каб ногі не слабелі, каб рукі не опускаліся, каб надзею сэрца не адпускаць, не дазваляць, каб цемра прыдушыла, што толькі так і будзе. Не. Золак, вось гэты колер хай нам свеціць, што сонца ўзыдзе. Абавязкова. Яно ўсё зробіцца, толькі не само. Да яго ісці трэба, але яно абавязкова надыдзе, сонца ўзыдзе. Амен. Як Божыя дзеці, сабраныя ў святыні Пана, вызнаем разам нашу святую веру. Веру ў адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Ісуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася.
Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праворуч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго владарству будзе працаваць. Веру Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў: веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, адзіны хрост для адпушчэння грахоў, і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Да Бога, які праз Езуса Хрыста аказвае свету сваю міласэрнасць, узнясём нашыя супольныя просьбы. Молимся за святы касцёл, каб ён абвяшчаў всему свету вечную любоў Бога, аб'яўленую ў Христе. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за наших біскупаў, как Бог дапамагаў ім ва ўсіх клопатах. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, кто ў бліжэйшы час прыме сакрамент хросту, каб, стаўшы Божымі дзецьмі, яны годна праслаўлялі Бога. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашыя сем'і, каб панаваў у іх Божы спакой і ўзрастала ўзаемная любоў. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за жанчын, якія чакаюць з'яўлення на свет зачатага ў іх жыцця, каб яно было для іх крыніцаю сапраўднай радасці. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, сабраных на вячэры Пана, каб мы умелі дзякаваць Богу таксама за хвіліны выпрабаванняў і цярпенняў у нашым жыцці, неабходных для нашага ачышчэння. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемагутны Божа, выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб усе людзі шчыра паверылі ў Цябе і верна выконвалі Тваю волю. Праз Хрыста, Пана нашага. Амінь. Отче наш небесный, глянь на нас ласкаво, темрой свет покрытый, зло запановало, на исходе нашей силы, не покинь нас, Боже милый, Спасся наш, мы Тебе чакаем.
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашую ахвяру принял Пан, Бог усемогутный. Хай Пан Бог прийме ахвяру слуг Твоих на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Дозволь нам, Пане, з адданым сердцем складать Тебе нашую ахвяру, у якой спаўняецца эўхарыстычная таямница, и дай, каб яна здзейсніла ў нас плён Твайго збаўлення праз Христа Пана нашага. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, праз Хрыста, Пана нашага. Ён пры першым сваім прыйсці, з пакораю прыняўшы цела, выканаў Твой спрадвечны наказ і нам адкрыў шлях да вечнага збаўлення. Ён ізноў прыйдзе у ззянні сваёй славы, каб даць нам абяцаныя дары, якіх мы ў чуванні з надзеяй чакаем. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христа. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, тут прысутным біскупам Андрэем і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. Дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Христа, с Христом и в Христе, Табе, Божа Ойча всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся да Айца Небесного, як навучил нас Иисус Христу. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в искусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. А не Езу Христе, Ты сказав апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костёла Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш и валадарыш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана няхай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайте ближнему знак супокою. Спокою всім нам, Боже, спокою всім нам, доброзичливо руки потиснем соседям, всем усмехнемся, будем навек собраны, Бог помеж нами, Бог между всеми нами. Баранку Божий, який береш на собі
досягнуць жыцця вечнага. Пане Ісу Хрысте, няхай паняцце цела і крыві не будзе мне на суд і асуджэнне, а без милосердности Твоей нехай ахоўвае і аздараўляе маю душу і цела. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Збавца свету завітай, нам з'явленне бачыць дай, хай жа дзівіцца зямля, прыйсцю Божага дзіця, і несе мужа там, силу Бога вам, слова Тебя сказать, вот уловлен заквитнет. Пана носит жо дитя, захованы чистия, и что Христе, свету вода, душ, что
Молимся. Просім Цябе, літасцівы Божа, каб моцай гэтага нябеснага пасілку мы былі ачышчаныя ад заганаў і падрыхтаваныя да надыходзячых святаў праз Хрыста Пана нашага. Послухайте, ласка, объявы. Сегодня третья неделя Адвенту. Переживаем час падрыхтоўкі, чакання на святы Божага нараджэння. Адбываюцца ў часе Адвенту ратнія святыя імшы. А якраз міністранты раздаюць абразкі, як памятка аб рэкалекцыях ад ксяндза біскупа Андрэя з выявай опекуна Пінскай дыяцэзіі, апостола Палесся Андрэя Баболі. Як памятка будзе. Вось. Рараты у нас адбываюцца о 7 гадзіне ў панядзелак, у чацвер 18:30, у суботу о 9 гадзіне. Дзякую ўсім, хто прымае ўдзел у раратах, хто прыходзіць маліцца. У наступную суботу пасля святой імшы о 9 гадзіне запрашаю усіх жадаючых упрыгожваць касцёл перад святамі. Будзем упрыгожваць ёлкі, і мужчыны, і жанчыны, і дзеці. Таксама прыходзьце, каб дапамагчы і падрыхтаваць святыню. Для ўсіх будзе нейкая невялічкая праца. Прыбіранне касцёла, група нумар 4. У кіоску можна набыць аплаткі на вігілійны стол. Календары будуць троху пазней. Нам іх яшчэ не давязлі, я думаю, на этом тыдні давязуць. 21 снежня перад святой імшой 10 гадзіне наш касцёл прыбудзе Бетлеемскі агонь, які прывязуць беларускія скаўты. Это ўжо бывае традыцыя кожнага году. На свята Божага нараджэння 25 снежня ў нашым касцёле будзе канцэрт на флейтах пасля святой імшы о 12 гадзіне. Запрашаю усіх. Сёння мы заканчиваем рэкалекцыі, той святы час, які памог нам у падрыхтоўцы. Так? Так 1-2 чалавекі сказалі. Напэўна, памог. Хто жадаў перажываць рэкалекцыі духоўна, пазнаваць Бога, то той прыходзіў кожны дзень. Хто не прыходзіў, таксама яшчэ мае магчымасць сёння атрымаць пэўны адпуст, если слухаў 2 казанні, удзельнічаў на 2 святых імшах, можа атрымаць пэўны адпуст. І хацела сёння падзякаваць Богу за гэты час ласкі. Мы, можа, недацэньваем яго часам, але сапраўды гэта час ласкі, які трэба шукаць, а знайшоўшы быць у ім. Я прасіў, каб вы запрашалі сваіх родных, блізкіх. Бывае так у жыцці, калі чалавек не ходзіць да касцёла, то мы так самі кажам, ён уже не пойдзе ніколі. А вы прапанавалі сваім блізкім, хто не ходзіць да касцёла, прыйсці ў касцёл? Ваша спроба, ваше намаганне, ваш высілак – гэта крок да таго, каб чалавеку дапамагчы. А часам мы кажам, нічога не дапаможаць. Трэба спрабаваць. Запрашайце яшчэ таксама. І сёння хацелася б асабліва падзякаваць для ксяндза біскупа Андрэя за эту ахвярную працу, служэнне, абвяшчэнне Божага Слова для ўсіх нас. Як казаў на пачатку, стукання да нашых сэрцаў, напэўна, дастукаўся да некаторых, можа, не да ўсіх, а можа, да ўсіх было б цудоўна, каб нашыя сэрцы былі напоўнены любоўю, каб нашыя сэрцы былі напоўнены Богам. Дзякую табе, біскуп Андрэй, за ўсё тое, што ўчыніў для нас, за паслугу споведзі, за Божае Слова. І хай добры Бог благаслаўляе цябе ў тваёй апостальскай працы. Самай вялікай дыяцэзіі Беларусі, гэта ад Брэста аж да Гомеля. Это біскуп яшчэ знайшоў час прыехаць тут да нас, каб падзяліцца Божым Словам. Дзякуем і молімся цябе, і чакаем заўсёды. І зараз таксама яшчэ падзяка ад парафіянаў. Пахвалёны Иисус Христос. Ад імя нашага касцёла
ад імя ўсіх нашых вернікаў мы са шчырым сэрцам, конечно, віншуем і наперш дзякуем нашаму пробашчу, што ён змог злапаць, зацягнуць такога прыгожага біскупа, аднаго з самых маладзейшых біскупаў у свеце. Адзін з самых маладзейшых біскупаў у свеце. Не буду называць ягоны ўзрост, але гэта вельмі сур'ёзны, вельмі адукаваны, вельмі сталы чалавек. У яго ўсё раскладзена па такіх палічках, па такіх полачках. І это жывы прыклад, якім павінен быць сапраўдны ксёндз. І менавіта святы касцёл нездарма яго выбраў. І он добра глядзеў, каго выбіраць на нашай беларускай зямлі. І гэты чалавек будзе весці пінскую дыяцэзію, а можа нават і яшчэ больш якія пасады займаць. І гэта жывы прыклад, на які і мы, і наша моладзь, нашы хлопцы павінны раўняцца на нашых землях, на нашай зямлі беларускай. І, конечно, я ад імя ўсіх нас, з нашых чыстых сэрцаў радуюся і жадаю, конечно, каб конечно, бо ён у нас, наш біскуп таксама вёў сваёй твёрдой рукой сваю пасту, усю пасту нашай Беларусі, тым сапраўдным шляхам Божай веры, тым шляхам Божай радасці, Божай любові, Божай дасканаласці. Доўгі год яму жыцця, каб столькі, сколькі ён пражыў, гэта менавіта ўсяго 45 год, яшчэ 3 разы па 45. Доўгіх гадоў жыцця, Божай радасці, Божых ласкаў і Божай любові. Няхай вас Пан Бог благословить, хай дае вас упокой, ваше серце любов'ю вольє, заўсёды з вами ён. Няхай вас Пан Бог благословить, хай дае вам спокой, ваше серце любов'ю вольє, заўсёды з вами ён. Няхай вас Пан Бог благословить, хай дае вам спокой, ваше серце любов'ю вольє, заўсёды з вами ён. Вялікі дзякуй за такія прыемныя словы цёплыя. Я абсалютна не вяду нікуды пінскі касцёл, таму што ёсць каму весці, там біскуп Антоні Дзем'янка, галоўны, а я толькі яму это прынесі падай, ведаеце, таму я і не прэтэндую нават. Вядома, это жарты такія, але ён часамі кажа, як хто-то так вот, дзякую, там хваліць, ён кажа, не ўсё это пра мяне, але слухаць прыемна. Дзякуй вам сардэчна. У вас вельмі цёплая атмасфера ў касцёле. Не ў сэнсе, што добра грэе, але вы ствараеце такую вот атмасферу дамашнюю, калі па большасці адны другіх ведаеце. Ужо святы зусім блізка, это вельмі сямейныя святы. Будзеце стол накрываць, вот гэтая куця, гэтыя блюды розныя, правда, на стале, там 12 ці сколько там всякіх прысмакаў. Я вам жадаю, каб на кожным стале яшчэ была талерка з адным блюдам. То это блюдо мир. Каб мы, потому што гэта смачней, чым любы там мак, ці рыбы, ці там грыбы, ушкі там, што мы там робім. Нам хочацца мира наесціся ўдосталь. Каб не чуць, што дзе-то страляюць, што дзе-то сварацца, што дзе-то дзеляць што-то без конца. Мы просім, добры Божанька, дай вот нам гэтага. Мы гатовыя хлеб з вадой есці, толькі каб мір
Таму я жадаю у сем'ях, асабліва у сем'ях, мір, каб мы прабачалі, каб мірыліся, как-то ладзілі, шукалі паміж сабой спосабаў. І тады і ў парафіі, і ў краіне, і кругом. І ў суседзяў нашых, і кругом. Тады вот будзе мір. Міра, міра вам жадаю, міра. Поўнай лыжкай, поўнымі котлами міра, каб мы сказалі, ужо досыта, все. Вот нам ёсць ужо гэты мір. Это самы-самы будзе нам найбольшы Божий дар. Дзякую высокадастойнаму ксяндзу Антонію, што запрасіў, таму што ясна, дзе Пінск, а дзе вы, это без яго слова, тут нічога б не адбылося. Таму абсалютна мне не цяжка прыехаць. Это для мяне гонар. Я як прадстаўлю, што тут Рагнеда хадзіла, Ізяслаў князь скакаў. Это вот што напаўняе гонарам, што тут калыска, ваш Заслаўль, это калыска дзяржаўнасці беларускай. То я у БДУ вучыўся, это нам летапісы про это читали, что вот тут Беларусь народилась, на этих берегах Свислочи, Свислочь тут, правда? Вот тут она народилась, и тут говорить в костеле, это для меня гонор. Это я упишу в свою там послужную, что вот я у Заславлі реколекции вел, это не были что. Тому сардэчна дзякую. Цяпер мы перанясем гэтыя рэліквіі там, дзе яны будуць у вас захоўвацца. І вы, я заахвочваю, прыйшоўшы да касцёла, падыходзьце, маліцеся там малітаўкі будуць паложаныя, падумайце пра сваё, што вам душа баліць, што хочацца выпрасіць. Праз іх, праз святых, бліжэй да Бога. І праз іх заступніцтва будзеце сваё Богу высказваць у вуха, прама ў вуха. Таму вот цяпер перанясем, а потым, калі можна, я папрашу, каб дзеткі ўсе падышлі, каб мы разам фотаздымак зрабілі. Я блогер, інстаграм вяду, мне вельмі хочацца, каб з дзеткамі потым зрабіць прыгожы фотаздымак. Калі ў мамаў на руках, то з мамамі таксама. Тут я паблагаслаўлю, а ўжо тады перанясем рэліквіі. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. И с Духом Твоим. Няхай імя Пана будзе благаслаўлёна. Теперь и навеки. Дапамога наша у імені Пана. Яки створил небо и землю. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану. Близкою спам, чакая го. Близкою спам,
Святы Казімір Каралевіч, ты быў народжаны ў каралеўскім палацы, але адрокся ад роскашы і свецкіх забаваў, праводзячы жыццё у надзвычайнай чыстасці і сціпласці, чым заслужыў славу святога. Будзь для нас суцяшэннем і дапамогаю ва ўсіх нашых патрэбах і выпрасі ласку захавання чыстасці душы і цела, каб мы асцерагаліся усялякага граху і заслужылі на ўдзел у хвале нябеснай. Праз Хрыста, Пана нашага. Хутка Пан Бог прийде, за святими к нам